Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Міхаіл Сініцын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Чэрвеньская непагадзь. Стыхія справакавала падзенне дрэў у некалькіх раёнах вобласці. Другі шанец. У Беларусі стартавала рэгістрацыя для праходжання ЦТ ў рэзервовыя дні. Экзамен на трываласць. У Рэчыцы прайшоў другі адкрыты рэгіянальны турнір «Юны партызан». А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Навальніца, праліўны лівень і шквалісты вецер з парывамі да 20 метраў за секунду. Чэрвеньская непагадзь гэтай ноччу праверыла на трываласць Гомельскую вобласць. За мінулыя суткі стыхія справакавала падзенне дрэў у некалькіх раёнах. Супрацоўнікі МНС рэагавалі імгненна. Экстранныя службы аператыўна прыбывалі на месцы здарэнняў, распілоўвалі ствалы і вызвалялі праезную частку. Маштабных разбурэнняў не зарэгістравана. В Лоевском районе упавшее на проезжую часть дерево перегородило путь в направлении движения деревни Щицы, деревни Синск. Вблизи деревни Кантакузовка Гомельского района дерево также упало на проезжую часть дороги и перекрыло движение автомобилям. А в агрогородке Мичуринское Гомельского района дерево упало на легковой автомобиль и перекрыло проезд на придомовой территории. Во всех случаях работники МЧС при помощи специального инструмента распилили и убрали деревья. Пострадавших нет. У найбліжэйшыя суткі надвор'е ў Гомельскай вобласці таксама захавае неўстойлівы характар. На большай частцы тэрыторыі пройдуць кароткачасовыя дажджы. У дзённы час месцамі магчымы навальніцы. Тэмпература паветра ў начны час складзе ад плюс 15 да плюс 18 градусаў цепла. Днём слупкі тэрмометраў паднімуцца да плюс 20-24 градусаў. Апошні шанец для тых, хто адсутнічаў па ўважлівай прычыне. Сёння ў Беларусі стартавала рэгістрацыя абітурыентаў для праходжання ЦТ ў рэзервовыя дні. Працэдура ажыццяўляецца самастойна ў пункце рэгістрацыі. Зрабіць гэта ў электронным відзе нельга. Пры сабе трэба мець пашпарт і дакументы, якія пацвярджаюць уважлівасць прычыны адсутнасці на ЦТ ў асноўныя дні. Месца запаснога тэсціравання для рэгіёна адзінае. Гэта Гомельскі тэхнічны універсітэт імя Сухога. Для участия в резервных днях допускаются абитуриенты и учащиеся, которые пропустили основное тестирование или централизованные экзамены по уважительной причине. Поэтому с 9 утра до 19:00 по адресу проспект Октября 48, это второй корпус технического университета имени Сухого, проходит регистрация. Рэзервовымі днямі сёлета вызначаны 18, 20 і 22 чэрвеня. Рэгістрацыя працягнецца по 11 чэрвеня. Глыток свежага паветра. У Гомельскай абласной дзіцячай клінічнай бальніцы правялі складаную аперацыю пацыентам з рэдкай паталогіяй — сіндромам маўклівага сінуса. З-за гэтай анамаліі у дзяцей была парушана праходнасць унутраных насавых адтулін. Ювелірнае ўмяшанне з выкарыстаннем сучасных малаінвазіўных методык дазволілі пазбегнуць лішніх траўмаў і скараціць рэабілітацыю да мінімуму. Маленькія пацыенты ўжо ідуць на папраўку і рыхтуюцца да выпіскі. Як праходзіць рэабілітацыя, з першых вуснаў Тацяна Піменёнкава. Сёння дзесяцігадовы Арцём захоплена малюе і гуляе з хлопцамі з палаты. Яшчэ пару дзён таму усе яго думкі былі пра аперацыйны стол, а за жыццё без болю змагалася брыгада ўрачоў. Да аперацыі арганізм хлопчыка вёў ціхую вайну з рэдкай паталогіяй — сіндромам маўклівага або спячага сінуса. Гэта стан, пры якім верхнесківічная пазуха аказваецца наглуха заблакаванай. Нос ёсць, а паветра ў ім няма. Замест вольнага дыхання глухі вакуум, які паступова руйнаваў шкілет твару. Мне мама говорила то, что у меня как будто бомба замедленного действия во мне есть, и она может в любой момент лопнуть, и у меня будет большой отек в глазах. Ну, у меня отек будет в горле, я не смогу нормально дышать. Лучше уже операцию сделать, чем сидеть с этим, и оно может взорваться. Как ты себя чувствуешь? Я чувствую себя нормально, но просто после операции немного горло побаливало. Гісторыя васьмігадовага Стэфана падобная як дзве кроплі вады, той жа падступны сіндром і тыя ж цяжкасці з дыханнем. Арцём і Стэфан сталі першымі пацыентамі ў гісторыі абласной дзіцячай клінікі, каму правялі аперацыі па абсалютна новай методыцы. Да гэтага моманту за лячэннем падобных паталогій маленькім пацыентам даводзілася адпраўляцца ў сталічныя цэнтры. Что тебя вообще беспокоит? Куча соплей, хоть их не было, но все равно чихал постоянно. У меня ничего не болело после операции. Моего друга выписали, Но я во вторник лег, а он шестой день, но его выписывали первыми, а не меня. Хочу быстрее уже выписаться. Пазітыўны настрой і імклівая рэабілітацыя маленькіх пацыентаў і ёсць галоўная сутнасць методыкі, якую гомельскім урачам прадэманстраваў калега з Мінска. Дзякуючы сучасным малаінвазіўным тэхналогіям хірургі змаглі працаваць ювелірна. Вынік — максімальная дакладнасць пры мінімальнай траўматызацыі тканак. Хирургические вмешательства по поводу ателектаза верхней челюстной пазухи проводились и ранее в нашем лор-отделении. Но Дмитрий Александрович во время посещения детской больницы показал усовершенствованный подход, именно эндоназальный подход, эндоскопический, восстанавливалось естественное соустье верхней челюстной пазухи, что приводило к нормальной аэрации верхней челюстной пазухи и в будущем к нормальному развитию пазухи. Першы вопыт аказаўся паспяховым, але на гэтым гомельскія медыкі спыняцца не збіраюцца. Унікальная методыка зараз афіцыйна ўкаранена ў практыку Гомельскай абласной дзіцячай клінічнай бальніцы і прадоўжыць прымяняцца на пастаяннай аснове. А гэта значыць, што дзясяткам юных пацыентаў рэгіёна з рэдкімі лор-паталогіямі больш не трэба ехаць у Мінск. Высокатэхналагічную дапамогу экспертнага ўзроўню яны атрымаюць дома. Таццяна Піменёнкава, Аляксандр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Экзамен на трываласць. Рэчыца прыняла другі адкрыты рэгіянальны турнір «Юны партызан» імя Геннадзя Юшкевіча. На 10 складаных гульнявых лакацый выйшлі 12 каманд з Беларусі і Расіі. А галоўным стымулам стаў спецыяльны кубак ад міністра абароны. Пра тых, хто выбірае жорсткую дысцыпліну замест адпачынку, наш наступны рэпартаж. Рокат шматтонных матораў, дымавая заслона і выбухі піратэхнікі. Антураж спаборніцтваў уражвае. Для 15-гадовага рэчычаніна Цімафея Афанасьева шлях на турнір пачаўся 4 гады таму са звычайнай стужкі навін у інстаграме. Кадры суровых трэніровак і лясных выхадаў настолькі зачапілі падлетка, што ён адшукаў мясцовы цэнтр «Скіф». Сёння на яго плячах капітанскія нашыўкі, а за спінай сотні гадзін цяжкай працы ва ўмовах, дзе важны дакладны разлік і абсалютны камандны давер. В прошлом году участвовал, в этом году участвую. Вот, мне кажется, именно поэтому меня выбрали капитаном команды. Те бойцы, которые со мной в команде, крайне мотивированы. Хочется, конечно же, занять первое место. Капітанскі характар даводзіцца паказваць на кожным метры дыстанцыі. Супернікі таксама разлічваюць на перамогу. Для 14-гадовага Дзяніса Прылуцкага з Курска галоўным выпрабаваннем стаў унікальны этап — пасадка дэсантнай групы ў самалёт на час. Тут трэба без памылак апрануць цяжкі парашут, зафіксаваць зброю і зладжана зайсці на борт. Курскі капітан у ваенна-прыкладным спорце больш за палову жыцця, а свой аліўкавы берэт заслужыў яшчэ ў 12 гадоў. Дзяніс дакладна ведае: цяжкасці толькі дадаюць азарту. Во-первых, добавилось много команд, стало еще тяжелее. Приехали еще одна команда, например, наши друзья, знакомые из Москвы. Добавилось больше конкуренции. Понятное дело, хотелось бы, конечно, первое место. Мы готовились, стремимся к этому, прикладывали все усилия. И считаем, как бы время не потрачено зря. Даже если не займем первое место, то как бы получили бесценный опыт. Гэты бясцэнны вопыт удзельнікі здабывалі ў абставінах, максімальна набліжаных да рэальнага бою. На этапе агнявой падрыхтоўкі падлеткі адпрацоўвалі тактыку бою пад гул матораў сапраўдных танкаў. Таксама пад умоўным абстрэлам на хуткасць накладвалі жгуты турнікеты і эвакуявалі параненых з чырвонай зоны. Прагматызм і суровасць выпрабаванняў высока ацэньваюць ваенныя спецыялісты. Организаторы вот этого конкурса «Юный партизан», они носят практическую направленность. И вы сейчас слышите звуки этой практической направленности. Потому что добро, которое должно быть с кулаками, оно еще и должно быть с оружием, чтобы победить зло. И поэтому сегодняшнее мероприятие – это одно из знаковых событий, которое показывает эту самую сплоченность, эту самую эффективность. Вы же поймите, российские братья с Республики Беларусь, с различных областей и городов прибыли сюда ребята, юные патриоты. И это и есть то, что доказывает: когда мы едины, мы непобедимы. За кожным поспехам юных партызан трэнерскі штаб. Падлеткам свядома робяць выпрабаванні больш суровымі, каб згартаваць не толькі цела, але і дух будучых абаронцаў. Упражнения, смотрю, посложнее, уже более, так сказать, наверное, с технической точки зрения они более логичны стали, как бы, да. В том году, понятно, это пробный был, как бы, блин, да. В этом году уже более профессиональные, уже действительно действия те, которые необходимы, ну, так сказать, для выполнения боевых действий. Я уверен, что этот конкурс будет Набирать обороты. У нас есть интересные планы, задумки. Министр обороны лично сказал, что полностью везде все поддерживает, поможет все реализовать. И в следующем году мы уже его проведем еще более на высоком уровне. Лясныя карты згорнутыя да наступнага года, а суддзі падвялі фінальную рысу. Першае месца і галоўны кубак спаборніцтваў засталіся дома у рэчыцкага «Скіфа». Але тых, хто прайграў, няма. Турнір «Юны партызан» даказаў галоўнае. На змену ветэранам расце моцная, надзейная і гатовая да любых выклікаў пакалення. Крысціна Іванушкіна, Ганна Костачова, Ігар Марышенка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Майстры слова. На базе тэлерадыёкампаніі «Гомель» падвялі вынікі абласнога этапу конкурсу «Залатое пяро Белай Русі 2026». Сёлетняя тэма: «Жанчына Беларусі. Сіла каранёў і крылы мары». Канкурсанты ў форме эсэ падзяліліся гісторыямі поспеху сучасных беларускіх жанчын і іх ролю ў грамадстве. Падрабязнасці далей у сюжэце. Станіслаў Валяў гераіню абраў не выпадкова. Ёю стала калега па працы Жанна Шамбанович. Праз яе мужчына і захацеў раскрыць ролю сучаснай беларускай жанчыны. Станіслаў прызнаецца, што 3 тыдні збіраўся з думкамі, а затым за адзін дзень завяршыў тэкст. Як вынік, адзіны ў вобласці ўдастоены дыплома ў намінацыі «Прафесіянал». Давайте начнем, что это все-таки было эссе, форма короткая, и достаточно тяжело уложить все свои мысли в три страницы. Начнем с этого. Ну, я скажу, жизнь моей героини была достаточно насыщенной, интересной. Она была и хозяйкой села, и работала технологом в цеху. Ну вот, мне кажется, как раз-таки это и раскрывает нашу белорусскую женщину, то, что она многогранная, все может, если захочет. У намінацыі «Любіцель» перамагла студэнтка трэцяга курса медыцынскага універсітэта Марына Грынкевіч. У сваёй працы удзельніца конкурсу адлюстравала гістарычны факт, дзе паказала ролю жанчыны з медыцынскага пункту гледжання. Я на все объекты стараюсь смотреть с творческой позиции, с необычной, возможно, даже с детской. Это мне помогает совершенно по-иному смотреть на этот мир и создавать какие-то, ну, новые произведения, видеть все совершенно по-иному. Там можно было взять исторический контент, мифический образ и на основании его создать уже в современной интерпретации. И я с точки зрения того, как это все в хирургии связано, в оказании помощи людям. Сёлета на конкурс было пададзена каля 90 заявак у чатырох намінацыях. Навучэнец, студэнт, любіцель, прафесіянал — гэта супрацоўнікі СМІ ва ўзросце да 35 гадоў. Традиционно Гомельская область сильна в золотом пере. Это говорит о том, что здесь на земле талантливые люди на Гомельщине. Уверен, что награды будут у нас и по республике. Поэтому конкурс очень знаковый. И надо сказать, что вот этот симбиоз сегодняшнего турбулентного мира, доброты и тепла женщины, он дорогого стоит, и те работы, которые мы видели, они об этом говорят. Падвядзенне вынікаў рэспубліканскага этапу адбудзецца да 15 чэрвеня. Работы пераможцы будуць размешчаны ў рэгіянальных і рэспубліканскіх СМІ, а таксама на сайтах арганізацыйных структур грамадскага аб'яднання «Белая Русь». Уладзіслава Галабокіна, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Марыш аб вялікай сцэне, тысячах фанатаў і мільённых праглядах — час прыйшоў. Галоўнае музычнае шоу краіны «Фактар Бай» і «Фактар Бай 60+» аб'яўляе старт кастынгу новага сезона. У Гомелі праслухоўванні пройдуць з 30 чэрвеня па 1 ліпеня. Кастынгі адбудуцца па адрасе: вуліца Камунараў, 6. Галоўная ўмова: на момант удзелу вакалісту павінна споўніцца 16 гадоў. Прэтэндэнтам трэба праспяваць перад журы без фанаграмы і коратка расказаць пра сябе. Таму, хто валодае ігрой на якой-небудзь музычнай прыладзе, не лішнім будзе прынесці яе з сабой. Журы можа прапанаваць дапоўніць выступ музычным суправаджэннем. Для ўдзелу ў вочным адборы пры сабе трэба мець пашпарт ці іншы дакумент, які пацвярджае асобу. Для тых, хто не можа прысутнічаць на жывых праслухоўваннях, прадугледжана магчымасць падаць анлайн-заяўку. Для гэтага на афіцыйным сайце белтэлерадыёкампаніі Newsby у спецыяльным раздзеле трэба запоўніць анкету, прымацаваць да яе некалькі фота, партрэтныя і на поўны рост, і відэазапісь акапельнага выканання адной кампазіцыі. З малітвай у сэрцы да духоўнага адраджэння у праваслаўных вернікаў сёння пачаўся Пятроў пост. Ён усталяваны ў гонар святых апосталаў, якія пасля сашэсця на іх Святога Духа разышліся па ўсіх краінах з добрай весткай, знаходзячыся заўсёды ў пасце і малітве. Гэты пост адносна не строгі. Амаль ва ўсе дні дазваляецца рыба. Серада і пятніца — час сухаеднасці. Можна ўжываць хлеб, вароную гародніну, садавіну, ваду і кампот. У астатнія дні дазваляюцца рыбныя, крупяныя і грыбныя стравы з алеем. Аднак галоўны сэнс паста не ў фізічных абмежаваннях, а ў духоўнай напоўненасці. А главная задача поста – наполнить себя чем-то высоким и духовным. Не только себя ограничивать в еде и ограничивать от чего-то такого пищевого, но в первую очередь это, конечно, себя чем-то хорошим наполнить. То есть себя не ограничить в добрых поступках. Пытаться кого-то, может, посидеть, кому-то помочь, почитать хорошую литературу, поменьше посидеть в интернете с какими-то пустыми делами, а наполнить себя добрыми делами, добродетелями в первую очередь. Пятроў пост заўсёды пачынаецца з панядзелка, праз тыдзень пасля Святой Троіцы. Таму кожны год дата яго пачатку розная. Завяршаецца ён заўсёды 11 ліпеня, напярэдадні Дня памяці хрысціянскіх мучанікаў апосталаў Пятра і Паўла. З 1 чэрвеня ў крамах «Еўраопт» і «Хіт» стартаваў новы тур гульні «Удача ў прыдачу». Пра тое, як звыклы паход за прадуктамі ператвараецца ў паляванне за марай, у нашым сюжэце. Представьте, вы делаете свои обычные покупки к домашнему ужину, а взамен получаете реальный шанс выиграть квартиру в Минске или новый автомобиль. Для сотен тысяч белорусов участие в игре давно стало приятной частью повседневной жизни. В 216-м туре разыгрывают более 10 тысяч призов. Покупатели магазинов «Евроопт» и «Хит» могут выиграть квартиру, авто, крупные денежные призы и сертификаты на следующие покупки. Я смотрю, там, получается, списки выкладывают, кто победил, либо с сообщением приходит в приложение, что вы там выиграли, перейдите по ссылке. Хотелось бы, конечно, крупный приз выиграть, квартиру либо машину. А карточка и плюс у меня есть, пользуюсь ей достаточно давно. Не знаю, на протяжении, как она появилась, так она у меня уже есть. Шансы на красивую жизнь действительно высоки. На кону новенькая квартира в минском ЖК «Вершина», сразу два технологичных кроссовера Peugeot X80 белого и черного цвета. Крупные суммы в 50, 40 и 30 тысяч рублей, а также 10 тысяч денежных сертификатов на следующие покупки. Как участвовать? Очень просто. Достаточно по 30 июня покупать нужные вам товары удачи на сумму от 2 рублей в чеке и применять при расчете бонусную карту Е+. Чем больше покупок, тем выше шансы на победу. Один раз выигрывала сертификат на 10 рублей, но хотелось бы, конечно, квартиру выиграть, как там обещают. Вот, очень удобно, что приходишь за покупками в магазин, покупаешь необходимые для себя товары, и можно поучаствовать как бы в рекламной игре и выиграть приятный бонус. У меня скачано приложение специальное Е+, и там я отслеживаю эти акции и товары, на которые действуют удача в придачу. Относительно каждый раз, когда прихожу в магазин, не обходится моя корзинка без товара удачи. Конечно, есть люди у меня среди знакомых много, которые выиграли квартиры. Два человека я знаю, которые в Гомеле квартиры выиграли. Обычные покупки действительно могут принести невероятные перемены. Кого удача выберет на этот раз, узнаем 7 июля. Прямая трансляция розыгрыша начнется в 18:20 на телеканале ОНТ и в официальных социальных сетях «Евроопт». Поторопитесь в магазины «Евроопт» и «Хит», ведь мечта гораздо ближе, чем кажется. Кристина Иванушкина, Татьяна Пимененкова, Игорь Марищенко, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Сініцын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Оперативники наркоконтроля Гомельщины с поличным задержали жителя Светлогорска. Фигурант организовал специальное помещение для выращивания конопли. Дома у него обнаружили опасное наркотическое средство, а также курительное приспособление. Запрещенное вещество предназначалось для дальнейшей реализации и собственного употребления. Возбуждено уголовное дело. Задержанному грозит до 15 лет лишения свободы. В Калинковичском районе на одном из сельхозпредприятий выявлены факты хищения дизельного топлива. Установлено, двое трактористов-машинистов присвоили 240 литров горючего каждый. Солярку мужчины сливали закрепленные за ними техники. Похищено, изъято и возвращено предприятию. В отношении работников возбуждены уголовные дела. В деревне Зябровка Гомельского района при розжиге мангала пострадал подросток. Инцидент произошел на территории частного домовладения. Как выяснилось, подросток разжигал мангал при помощи бензина. В результате произошла вспышка, и парень получил ожоги. Он самостоятельно обратился за медицинской помощью и был госпитализирован. Подразделения МЧС не привлекались. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. При розжиге костра или мангала ни в коем случае не используйте легковоспламеняющиеся и горючие жидкости. Не оставляйте огонь без присмотра. Ни в коем случае не доверяйте розжиг детям. В Речице щенок упал в технологический колодец. На помощь пришли спасатели. Инцидент произошел по улице Светлогорское шоссе. Работниками МЧС собака извлечена. В ветеринарной помощи она не нуждалась. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Сборная Беларуси Ю-21 со счетом 2-0 обыграла молодежную сборную Казахстана в первом спарринге летней международной паузы. Полузащитник Гомеля Вадим Мартинкевич вышел в стартовом составе и был заменен после перерыва. Нападающий зелено-белых Тимофей Симоненко также начал игру в стартовом составе. Провел на поле один тайм и на 18-й минуте встречи отличился забитым мячом. Тем временем «Гомель-2» в гостевом матче сыграл ничью со СКА-1938. Все голы были забиты в первом тайме. Сначала хозяева открыли счет на 25-й минуте, а ближе к перерыву зелено-белые сравняли. Итог поединка 1-1. В следующее воскресенье подопечные Андрея Юсипца сыграют дома с Невой. БЧ сократил отставание от Витена в 1/2 финала чемпионата Беларуси по мини-футболу. После двух поражений в стартовых встречах гомельчане сумели обыграть действующих чемпионов на их площадке в серии послематчевых пенальти с результатом 6-5. Счет в полуфинальной серии стал 2-1 в пользу Витена. Ранее первыми финалистами 37-го чемпионата страны стали лидеры регулярного сезона спортсмены столицы, которые трижды переиграли гомельский ВРЗ 3-1, 7-2 и 2-0. Андрей Корчевский подписал контракт с хоккейным клубом «Гомель». Игрок является воспитанником команды. Вратарь защищал цвета «Гомеля» на протяжении последних двух сезонов. Всего в экстралиге провел 38 матчей, в которых одержал 17 побед и пропустил 76 шайб.